Добрый вечер, Волечка. Вітаю, вітаю. Вас вітаю на нашым чарговым спатканні у такую цудоўную дату астралагічную, астрономічную, которая на санскрыце называется Акшая Тритья. І гэта лічыцца найлепшы дзень на працягу цэлага году. Самая лагодная, гаючая энергетика, которая адначасова уплывае добра і на духовны стан, і на псіхіку чалавека, і нават на цела чалавека ідуць энергіі аздаравення, і ў гэты дзень вельмі цудоўныя справы, файныя справы добра пачынаць. Дзень, калі, можна сказаць, для добрых справаў сам сусвет будзе дапамагаць для старту, для, можна сказаць, для засявання глебы новымі ідэямі, новымі праектамі, которые мы будзем на працягу цэлага года рэалізоўваць, а сусвет дапамагаць будзе усім добрым праектам, якія сёння пачынаюцца, сваімі энергіямі, аховай, дапамогай і гэтак далей. Мгм. І каму будзе цікава атрымліваць вельмі унікальную інфармацыю. Это не толькі это не чыстая астралогія, это не чыстая астраномія, гэта таксама метафізіка. Справа ў тым, што большасць, адсоткаў 99 святаў нашых яны святкуюцца зараз па календарах збітых у часе. І тыя энергіі, которые павінны былі трапіць на святкуючых людзей, яны пойдуць міма, таму што календары не карэлююцца цяпер з сучасным станам і прыроды, і касмічнымі працэсамі. Таму я вось таксама прапаную нашым людзям такую не то што паслугу, а такія сустрэчы, дзе я перад пачаткам наступнага месяца распавядаю аб такіх самых-самых файных кропках часу для синхронизации с светом. І, наприклад, у наступным месяцы, маі, траўні, будуць нашыя суайчыннікі святкаваць радаўніцу, святкаваць і праводзіць радаўніцу. Але зноў жа ж хачу прыпомніць, што тая радаўніца по календару дзяржаўным альбо там нейкіх такіх календарах нават, которые распаўсюджваюцца тымі людзьмі, якія адраджаюць традыцыі, зусім не адпавядае касмічнай рэчаіснасці. Я дакладна вылічваю па зорках, па астраноміі, па матэматыцы, і людзі видзячыя, бачачыя і экстрасэнсорна адчуваючыя вельмі удзячныя за такую карэляцыю, которую мы ўводзім дзякуючы матэматыцы ў гэтыя святы. І таму сёння з Волечкай мы у гэты цудоўны дзень пачынаем наступны сезон нашых сустрэчаў. Пра што Так, ж мы ну будзем так, размаўляць? трэба, напэўна, яшчэ агучыць, што сёння 19 красавіка 2026 года, 18 гадзін па менскаму часу, 17 па польскім часе. І да, што у нас сёння трэці дзень месяца, быў вельмі моцны таксама, да, 17 быў у нас маладзік, да, пачатак вельмі моцны, як сведчаць дасведчаныя людзі, вельмі моцны, Так, так, астранамічны такі пачатак месяца. так. Вось, і да, сёння трэці дзень па месяцу. І Так. мало таго, то вы добра пра маладзік напомнілі. Падчас гэтага маладзіку
ось у гэты час ад малаціка да нашага дня трэцяга па месяцу у сузор'і барана альбо авена сабраліся больш чым 7 планет. Мгм. І это гаворыць пра тое, што пачынаецца ўвогуле новая касмічная эпоха, Мгм. якая будзе звязана, як гаварылі і паказалі навукоўцам нашыя суайчыннікі, напрыклад, Александр Чыжэўскі, гэта вялікі астраном, астрафізік, астрапсіхолог, астрабіёлаг. Ён паказаў, як гэтыя цыклы планетарныя уплываюць на гістарычныя працэсы. І я ўпэўнены, што зараз, калі мы з вами размаўляем, можна сказаць, зараджаюцца новыя цыклы гістарычныя, і тое, што цяпер недзе ў такіх гутарках, як у нас з вами, абмяркоўваецца, альбо дзесьці ў сяброўскім асяроддзі нейкія таленавітыя людзі нешта абмяркоўваюць, гутараць пра нешта, гэта будзе прарастаць у тыя плёны, якія дадуць новую цывілізацыю. Ну, іншаллах, дай Бог. Дай Бог, Да. ну з Богом. Ага, так, так. Так, пра што мы сёння з вамі пагутарым? Можа, пра спадарства? Пачнём са спадарства. Памятаеце гэту тэму? Так, так, Ну, гаспадарства і спадарства. Так. Пачула вельмі, ну, казала вам, што неяк звярнулася да адной вельмі паважанай мною асобы, нашай літвінкі, ну, вось спадарня Вераніка. І яна мяне паправіла, кажа: «Не звяртайцеся, калі ласка». Ну, па-першае, што гэта, ну, вельмі, як бы, так вы, як бы, ну, занадта, ну, як бы яна хацела, каб я больш па-сяброўску да яе звярнулася. Вось. А па-другое, сказала, што, ну, і ўвогуле, што не трэба так звяртацца, што гэта была, ну, што гэта такі наватвор, што гэта слова, якое ніколі не існавала ў нашай літвінскай мове, і увогуле, што гэта кастрацыя ад слова гаспадар. Да, вось як у расійскай мове ёсць гасподзь, гаспадзін, так і ў нашай мове гэта гаспадар, гаспадарня, вось, а не спадар. І я неяк упершыню задумалася на гэты конт і цалкам з ёй згодная, што сапраўды вось гэтымі праз мову, ну, мы з вамі не раз размаўлялі пра тое, што наколькі наколькі імперія, да, з розных бакоў знішчае нашу культуру, нашу мову, наш народ. І у тым ліку мова з'яўляецца вельмі сур'ёзным сродкам, сур'ёзным інструментам для, ну, вось гэтых нездаровых працэсаў. І гэтае, ну, слова у тым ліку, да, ну, як мы звяртаемся, гэта ж вельмі важна. Да? Гаспадар звязаны з Господам, звязаны з сусветам. Гэта, ну, сапраўды слова вельмі ёмістае і нясе зусім іншае адчуванне. І вось калі нават прамаўляеш для сябе, калі звяртаешся да кагосьці, то гэта вельмі адчувальна. Ну, на мой погляд, нават на энергетычным узроўні. Таму я зараз сапраўды стараюся ўжо не ўжываць слова, да якога там мы звыкліся, а вось ужо больш выкарыстоўваю слова гаспадарства, да, гаспадар, гаспадарыня. Гэта не гаспадыня, да, как хазяйка, а менавіта
Спадарыня, гаспадарня. Разумею, разумею. Так. Вось, таму я думаю, што ну вось давайте сапраўды пагутарым наконт мовы, наконт слоў, якія несуць сэнсы, да. Так, Мы з вами таксама не раз ужо казалі, размаўлялі пра тое, што ў нас вельмі багатая мова, і багатая яна не толькі у сэнсе слоўнікавага запасу, але сваімі сэнсамі, вельмі глыбокімі, вельмі грунтоўнымі, што карані, якія маюць сэнс, маюць значэнне. Узяць, напрыклад, слова улада, власть, так, так, да? так. Расейскую власть, воласць, владеть, да, вось гэты корань. А ў О, нас улада ад слова лад, ладить. ад слова парадак, ад слова быць у ладу, да. То бок, Так. ну, гэта багіня, да, дабрабыту, ладу, да, калі ўсё вельмі ладна робіцца, вельмі файна. Мало того, слово «лад», наше слово «лад», родное, есть такое слово грецкое, которое называется «гармония». Гармония. Так вось, лад гэта гармонія, гэта вось калі перакласці, выкарыстоўваецца кругом і ў навуцы, і ў мастацтве. Усе гавораць гармонія, гармонія і у духоўным асяроддзі, і ў эзатэрычным, а дакладны пераклад гэта лад Мгм. гэтага слова гармонія. Але, Волечка, я хацеў бы яшчэ не адыходзіць ад слова спадарення, ад слова спадарення. Мгм. Просто Давайте. я якраз месяц назад займаўся менавіта гэтым пытаннем спадарення і гэтак далей, спадарення, спадар. І я абсалютна згодны з вами, і мы з вами гадзінамі і днямі размаўляем на тое, як уплывае мова і што гэта такое, наколькі важным чыннікам светаразумення, чыннікам светапогляду, чыннікам мыслення з'яўляецца мова. Усе, ну, можа не ўсе, але многія, хто вывучае замежныя мовы, ведаюць такога расійскага паліглота, который праводзіць курсы. Дарэчы, гэта цудоўныя курсы, ёсць такі Дмітрий Пятроў. Так, так. Ён спачатку рабіў на тэлебачанні курсы, яго курсы еўрапейскіх моваў, розных моваў. І вось у адным з інтэрв'ю, у адных з выведаў журналістам, дзеннікарам, ён агучыў такую цытату. Я спецыяльна запісаў, цытата на расійскай мове, але я цяпер паспрабую. Ці можа мне, я прачытаю на расійскай мове, для таго, каб на мове арыгінала, каб я Так, нічога так, не конечно, да. таксаваў у словах гэтага цудоўнага паліглота. Мгм. Дарэчы, у яго ёсць цэлы курс, цэлы цыкл лекцый, як мова ўплывае на менталітэт, на мысленне, на свядомасць, падсвядомасць і гэтак далей. Але вось гэта цытата, которую я выпісаў, так наступная. Итак, цитата Дмитрия Петрова, великого сучаснага российского полиглота. Менталитет народа формирует язык, а язык, в свою очередь, влияет на менталитет. Было множество исследований, которые сравнили воздействие разных языков на психическую систему, на нервную систему человека. Было совместное исследование канадского, индийского и еще какого-то университета, и пришли к такому выводу, что, например, санскрит оказывает очень умиротворяющее воздействие на деятельность мозга, и более того, согласно результатам этого исследования, повышает интеллектуальные способности. Дмитрий Петров тут говорить про санскрит, але я шмат гадоў вывучаю адначасова і санскрит, і славянскія мовы, і хочу сказаць, што калі шырэй паглядзець
на высказывание Дмитрия Петрова, то я бы сказал так, что, як ён кажа, умиротворяющее воздействие на деятельность мозга и, более того, повышает интеллектуальные способности не только санскрит, а старажытныя мовы ўсе. Потому что старажытныя мовы несут першакоды, которые живут у нашей подсвядомости, у подсвядомости целого народа, целой цивилизации и так далее. А наша родная мова з'яўляецца згодна з многімі аўтарытэтнымі філолагамі, навукоўцамі самай старажытнай са славянскіх моваў і адной з самых старажытнай у Еўропе. Мало таго, згодна з маімі даследаваннямі, вось сучасныя 90% філолагаў, лінгвістаў свету цяперашняга кажуць, што ўсе мовы індаеўрапейскай сям'і паходзяць ад санскрыту. Ёсць 10% других навукоўцаў, которые гавораць не. Напрыклад, быў такі Залезняк, акадэмік Залезняк у Москве, і ён казаў не. Санскрыт альбо фарміраваўся разам з нашай мовай, альбо нашая мова значна паўплывала на сам санскрыт, а ўжо ад санскрыту пашлі іранскія мовы, грецкая мова і ўсе астатнія мовы індаеўрапейскай сям'і. Мало таго, у ведах, у рыгведзе ёсць упамінанне нейкага племені крывы. Напомню, што згодна з гістарычнымі даследаваннямі на наш этнагенез вельмі паўплывалі крывічы. Іх таксама не ведаюць навукоўцы дакладна, дзе яны жылі. І астатнія археалагічныя даследаванні паказалі, што яны жылі ад можна сказаць, ад Віслы на захадзе аж да вярхоўя Волгі, там Дняпра і Волгі на ўсходзе. І такім чынам крывічы гэта не толькі, як прынята афіцыйнай навукай казаць, што там Віцебскай вобласці ўсё. Не, крывічы, іх помнікі, іх сляды ад Белавежы, нават ад Віслы аж да вярхоўяў Днепра. І вось менавіта у рыгведзе гаворыцца пра нейкае племя, которое прыйшло там з поўначы. Мало таго, мы пра гэта будзем гутарыць. Калі я у Індыі часта там пытаюся знаўцаў усходняй філасофіі, ведыйскай філасофіі, адкуль паходзіць тое ці іншае паняцце санскрытскае. Мне пажимаюць плечамі, говорят, не ведаем. Я говорю, а я ведаю. Гэта вельмі цудоўна, амаль што без скажэнняў перадаецца нашай мовай, которая, дарэчы, мае больш чым 20 назваў гістарычных. І назва беларуская гэта самая маладая, которая толькі астатніх 120-150 год, а да гэтага яе як толькі не называлі. Мы асобна пра гэта пагаворым. Вось. І я гэта пра тое, што наша родная мова, яна настолькі старажытная, настолькі архетипічная, што можна запросто на її мантры чытаць. І, Вось. Так, ага. калі ласка. Я якраз і хацела звярнуць увагу на тое, што калі мы абмяркоўваем значэнне мовы, зноў жа такі вяртаючыся да нашай, як нашы людзі могуць часам, да, мы можам пачуць, неважна на каком языке, да, што гэта не толькі вельмі глыбокія сэнсы, да, якія закадзіраваны ўнутры, у каранях, да, ёсць цэлая навука, якая раскладае кожнае слова па вось гэтых палітарах, па гуках, і паказваецца, як кожная літара, кожны гук мае
і нясе свой сэнс, які вось як ДНК, да, вось закадзіравана вось у гэтую моўную структуру. Так. Да, з аднаго боку гэта вельмі глыбокія старадаўнія сэнсы, а з іншага боку гэта вібрацыя. Да, гэта вібрацыя кожнай мовы. Да, чаму вось там у Індыі вы як знаўца індыйскай культуры ведаеце, да, што мантры гэта можна проста адзін гук, да, на адным гуке можна як бы распачынаць працэс гарманізацыі. Да, і ад таго, як гучыць, наколькі мілагучная мова, наколькі яна з аднаго боку як бы гэта рацыю, гэта логіка, гэта сэнсы, а з іншага боку гэта энергетычна, да, тое, як арганізуецца прастора. І я вельмі я думаю, што кожны чалавек, які валодае і карыстаецца дзвюма мовамі, мы адчуваем гэта, што розны стан, калі, напрыклад, я размаўляю па-расейску, калі я размаўляю па-беларуску, калі я размаўляю па-ангельску. Рознае адчуванне, рознае як бы ўспрыняцце. Я, напрыклад, не магу выражаць негатыўныя эмоцыі па-беларуску. Калі я вось злуюся, я адразу пераходжу на расейскую мову. Таксама, я таксама. Вось. І вось гэты аспект, да, то бок першае гэта рацыянальны, такі лагічны, гэта сэнсы глыбокія, старажытныя, закадзіраваныя. Другое гэта вібрацыі, і гэта светаўспрыняцце, да. А трэцяе гэта склад мовы. Вось паколькі я маю непасрэднае дачыненне да адукацыйнага працэсу, да, і як лінгвіст, як філолаг я ведаю, вось магу параўноўваць гэтыя тры мовы, з якімі пастаянна працую: нашу, літвінскую, расейскую, ангельскую. Ну, а я яшчэ польскую. Вось. І наколькі яна простая, наколькі лагічная, наколькі яна фанетычная, дзе ты як чуеш, так і пішаш. І ў гэтым настолькі яна выкрысталізавалася, да, дзе і сэнсы, і вібрацыі, і логіка, і ёмістасць, проста калі пачынаеш вось у гэтым жыць, гэта, канешне, сапраўдная асалода, гэта вось адчуванне, як вось напіцца ад такой чыстай сапраўднай крыніцы. Настолькі вось людзі, якія пачынаюць там вучыць ангельскую мову, а чаму так, пішацца што там Эдинбург читаецца Манчестер, ці наадварот, да? Чаму так? Адны літары, іншыя словы, і гэтак жа сама там у расейскай мове, да? Чаму гэтыя там сонце, чаму гэтыя гукі, якія пішуцца, якія не вымаўляюцца? Чаму такія незразумелыя канчаткі, чаму молоко, калі вымаўляецца малако. Вось, чаму пішам там жырафа, калі чуецца да, чаму, да, ёсць такая прыказка, не прыказка, якая ўжо стала прыказкай такой, жышы, пішы, а в чым, собственно, праблема? Да? Па-беларуску пішы, да? Чаму трэба запамінаць, што гэта павінна быць і. Вось, і гэта логіка, гэта адпаведнасць, да, таго, што ты чуеш, таго, што ты пішаш, да, гэта таксама у сістэме мовы закладзена вось гэта унутраная логіка, да, адпаведнасць, да, атрымліваецца адпаведнасць таго, што ты бачыш, того, што ты чытаеш, тое, што ты прамаўляеш, гэта, як бы нясе ў сябе нейкую такую гармонію ўнутраную.
што словы адпавядаюць за тое напісанне, таму як яны гучаць і маюць глыбокія сэнсы. Да, вяртаючыся да некаторых таксама слоў і лексікі, да, возьмем месяцы. Што можа быць больш старажытнае за вось такія словы, якія ідуць углыб там да нашых традыцый і там стагоддзяў, да, назвы месяцаў. За кожным месяцам у нас стаіць таксама Природная з'ява. з'ява, разуменне. Паглядзім, што адбываецца ў расейскай мовы. Гэта калькі, якія проста узялі з іншай мовы. Пра што гэта сведчыць? Што гэта штучна прынесеная мова. Іншага тлумачэння няма. Што народ, які там стагоддзямі, да, размаўляе на сваёй мове, канешне, у іх будуць і свае святы, да, прывязаныя да астралагічных нейкіх астранамічных з'яў, і назвы, канешне, месяцаў, і пабытовыя розныя рэчы. І тое, што ў мове ніяк не зафіксавана, гэта азначае, што, напэўна ж, на нейкай мове яны размаўлялі. Іншая справа, што па нейкіх прычынах, да, яны больш не размаўляюць. Да. Хутчэй за ўсё, калі будавалася расійская імперыя, яны ўзялі нашу мову, узялі яе за аснову, як калісьці зрабіла Рымская імперія. І гэта стала такім інструментам падпарадкавання усіх вось гэтых народаў, народнасцей, якія размаўлялі на сваіх мовах. Да, гэта стала інструментам каланізацыі. Вось. А вяртаючыся да нас, што у нас гэтыя назвы ёсць, і цікавая такая яшчэ, хацела на такое слово звярнуць увагу, што таксама у нас дні тыдня таксама маюць свае назвы. І вось у нас назва тыдня гэта тыдзень, да, а нядзеля гэта апошні дзень, нядзеля, то бок нядзеланне, да, у гэта дзень адпачынку, калі мы нічога не робім. А што зрабілі маскавіты? Яны увесь тыдзень назвалі нядзеляй. Яны ўвесь тыдзень нічога не делаюць. Ну так гэта і працуе, так гэта ўплывае на псіхалінгвістычным і метафізічным узроўні. Вось пра гэта і размова. Пра гэта і размова, да, што трэба проста, калі перасякаеш вось гэту мяжу, едзеш з Беларусі, адразу ўсё бачна. Вось там усё бачна, вось гэта нядзеля, да, вось гэта тое, што вось гэтыя няладныя гэтыя сядзібы, да, недагледжаныя, гэтыя гаспадаркі, гэтыя бяднота, гэта вось гэта ўсё, гэта і калі успамінаеш пра тое, што як бы, быццам быць такія ж людзі. Так. Да, 2 рукі, 2 нагі, галава, вочы, мазгі, ўсё такое ж быццам бы, да? А што з вамі не так? Чаму вы да ладу не можаце прывесці сваю там гаспадарку, свае гарады, свае краіны? Што вы прыязджаеце да нас і дзівіцеся, што у нас тут чыста. Вось, а што хто вам не дае? І вось гэта таксама такія элементы, якія так ці інакш, наколькі фарміруюць нацыю, фарміруюць народ і фарміруюць іх светаўяўленне, светаўспрыняцце, светаразуменне і тое, наколькі яны моцна ўплываюць на жыццё людзей, словы. Таму што ёсць такая прымаўка лацінская, да, nomen est omen, імя ёсць знак. Да, ўсё, што нас вакол атачае, гэта ўсё знак. Мова — гэта знакавая сістэма, мы камунікуем, мы жывем сярод знакаў, мы усяму надаем свае значэнні. Зноў жа такі знак, значэнне у нас, да, гэта значэнне, да, сэнсы, гэта ўсё знакавая сістэма. І калі вібрацыя. Канешне, і калі ў нашай мове мы кажам, што нядзеля гэта у нас апошні дзень, да, калі мы адпачываем, калі мы нічога не робім, а ўсе астатнія дні ў нас маюць свае задачы,
Вось, то тыдзень гэта, да, ўсё роўна там адчуваецца, да, тыдзень, дзень, да, безумоўна, было б вельмі цікава, канешне, вось гэтыя важныя словы, іх раскласці, пакапацца ў каранях, пакапацца ў гуках, у значэннях і расшыфраваць, што нашы продкі, ну, вось закладалі ў важныя для нас, такія словы. Але яшчэ глядзіце, акрамя таго, што яшчэ дапоўню то, што вы кажаце, а яшчэ не толькі сэнс адзінкавых словаў, але і тое, што перадаюць спалучэнні гэтых словаў у волі моўны масіў, гэта ж яшчэ мудрасць, народная мудрасць. І вельмі мала хто ведае, цяпер вельмі модна звяртацца да ведаў. Іх індыйскія веды называюць, і гэтак далей. Ведыйскія трактаты, которым тысячы гадоў, яны напісаны на санскрыце, храняцца на такіх лісточках пальмавых і гэтак далей. Але вельмі мала хто ведае, што група навукоўцаў Акадэміі навук у Мінску, даследуючы фальклор дзесьці у глыбінцы, правінцыі, размаўляючы з нейкімі бабулькамі, записываючы паданні, вусныя паданні, которые перадавалі ад бабулькі да ўнукаў і гэтак далей. І тут раптам, а там ёсць у Акадэміі навук вельмі цудоўныя людзі, санскрытолагі, которые ведаюць таксама санскрыт і ведыйскія таксама змест ведыйскіх трактатаў, рыгведы, іншыя веды. І што заўважылі? Што нейкія бабулькі з глухой вёскі надыктавалі навукоўцаў з Акадэміі навук амаль што слова ў слова ведыйскі тэкст з рыгведы. І гэта пра што гаворыць? Пра тое, што гэта бабулька не магла даведацца. Цяпер толькі ў 20 стагоддзі гэтыя ведыйскія тэксты санскрыту перакладаюцца на еўрапейскія мовы. На нашу мову нічога не перакладаецца. І гэта гаворыць пра тое, што агульныя былі традыцыі, агульныя карані, і мала яшчэ магчыма. У мяне вельмі шмат ёсць такіх назіранняў, што я, напрыклад, у Індыі размаўляю з брахманам, брамінам, гэта святаром індыйскім. І гляджу на яго, а ён, як звычайны наш дзядуля, па твару, па вочы ў яго такія самыя, целасклад, толькі смугленькі. Нават ёсць з зялёнымі вачыма, з блакітнымі вачыма. Асабліва гэта на поўначы Індыі у такой правінцыі, як як Кашміру, такім вельмі шмат людзей такого нашага складу фізіялогіі. І разважаючы доўга вось на гэтыя паралелі, я зразумеў, справа ў тым, што займаючыся гіпнатэрапіяй і увогуле праводзячы тэрапію, працуючы з псіхасаматыкай, уводзячы людзей у трансы, праводзячы гіпнатэрапеўтычныя сесіі, я заўважыў, што наша мова трансавая. Яна, ось, напрыклад, расійская, яна не такая лагодная, каб чалавека ўводзіць у транс. Як я пачынаю працаваць на нашай мове, чалавек адразу выключаецца, адразу палёт, адразу ён вельмі глыбака правальваецца ў сваю падсвядомасць, нават выходзе на ўспаміны мінулых жыццяў, опісваюць такія дзіўныя сітуацыі. Мала таго, былі ў мяне такі досвед быў. Праводжу такую сесію тэрапеўтычную, гіпнатэрапеўтычную з жанчынамі, якія нарадзіліся не ў Беларусі. Яны з Расіі. Але яны з той часткі Расіі, которая некалі была Вялікім княствам літоўскім. Гэта нашыя
там землі Брянськ, Смоленськ, Ну, то Псков. бок наши Так, так, Літвіни, так. да? Яны генетычна літвінкі, можна сказаць. Мгм. Але яны ніколі не вучылі мовы. Я бяру адказнасць, гавару, калі не атрымаецца, я вам ўсё вярну, усе грошы і правяду потым яшчэ па-расійску сесію. Ну, каб вы не былі пакрыўджаныя, каб вы не думалі, што гэта нешта. Ўсё цудоўна. І яны шакаваны, і я шакаваны ў добрым сэнсе, бо, напрыклад, тое, дзе мне патрэбна было працаваць месяц жанчынай з Бранска, цэлы месяц, ну, звычайна для прапрацоўкі там нейкіх псіхасаматычных прычын трэба прыкладна месяц папрацаваць. То тут на нашай мове з чалавекам, который ніколі яе не вучыў, мы разбіраем яенныя праблемы за 2 гадзіны, а не за месяц. Гэта вось проста, ну, для гэтага я говорю, што гэта мантрывая мова. Ну, але давайте мы вернемся яшчэ. Не, але я хочу просто таксама вось да гэтага, таксама ў падтрымку гэтай думкі, што гэта зноў жа такі пра вібрацыі, да, пра тое, што Так. кожная мова нясе нейкі ну, узровень мае вібрацыйны. Мгм. І дзеля прыкладу хочу прывесці, што я часам падключаюся да такой медытацыі сусветнай, Мгм. і вось майстар, які вядзе онлайн, яны ў пэўны час па ўсім свеце, і можна падключацца. І я ў нейкі момант злавіла сябе ну, на адчуванні, што і там можна выбраць пераклад. Яна размаўляе, яна гаворыць на сваёй мове, яе родная мова в'етнамская, яна бездакорна валодае ангельскай мовай, ёсць пераклады на розныя мовы, канешне, на расійску. Але я паспрабавала, ну, падключаюся, і я разумею, што мне некамфортна. Некомфортно, я ну, уключаю расійскую, мне некомфортно, я уключаю ангельскую, мне некомфортно, беларускага перакладу, на жаль, няма. І я пакідаю арыгінал в'етнамскі. І тады ў мяне ўсё як бы Ідзе ракой. так. Вось гэта ўнутранае адчуванне, што нешта не тое, што ёсць нейкія перашкоды, што ёсць нейкія як бы ну, расійскія памехі, да, перашкоды праз пераклад іншых людзей, да, іншую мову, нешта губляецца ў гэтым працэсе. І калі ты проста адкладаеш, і ты разумееш, што табе не патрэбна для медытацыі, табе не патрэбныя словы, табе патрэбен вось гэты поток. Так. Плынь вось гэта табе патрэбна, да. І што якраз калі ты адкладаеш у бок вось гэты рацыянальны пласт, вось гэтую логіку, да, і якраз паглыбляешся вось у гэтую плынь, вось гэта тое, што патрэбна. І гэта тое, што мы не увесь час прызвычайны вось разумець гэтыя словы, і за гэтым не адчуваецца вось гэты вельмі важны складнік мовы, да, энергетыка, вось гэта моц, нейкая унутраная, гукавая моц. Ну, зноў жа такі можам узгадаць той факт, што да, беларуская мова ну, прызнана, што яна адна з самых мілагучных у свеце. Другая пасля італьянскай. Ось. І, канешне, гэта таксама ну, мае значэнне. Калі ёй валодаць, калі яе слухаць, на яе размаўляць, то бок ну, падключаешся не толькі да вось гэтых сэнсаў глыбокіх, але і да энергетыкі, якая вось у яе ёсць. Так. Ну, давайте мы вернемся до энергетики спадарыні і спадара. Давайте. Глядзіце,
Мы, хоць паміж намі бываюць межы, сотні кіламетраў, але неяк мы сінхранічна у нас пытанні ўзнікаюць, і я казаў, што прыкладна месяц з паловай я якраз так дэталёва дзень пасвяціў вось гэтаму пытанню, з которого мы пачыналі, спадарень. І тое, што спадарыня Вераніка, ой, Вераніка яна была, так? Так, так, так. Спадарыня Це ёсць, Вераніка ага. казала, троху гэта не так. Троху не так, таму што слова гэта было. Яно зафіксаванае, напрыклад, у слоўніку Івана Насовіча, гэта цудоўнейшы даследчык 19 стагоддзя, гераічны чалавек, который рабіў немагчымае, даследуючы нашу мову, і дзякуючы яму вельмі шмат мы ведаем пра это этнограф вялікі, яго называюць вялікі рускі этнограф Іван Насовіч. Ну, вось у гэтым-то і зорачка, да, вялікі рускі, да, Так, гэта ўжо шмат пра што гавораць. але ён, конечно, быў вялікім, у тым ліку імперскім, вядомым на ўсю імперію навукоўцам, і зрабіў, конечно, як наш суайчыннік для роднай мовы, для роднага краю, для роднага народу. Ён зрабіў вялікую справу. І ягоны слоўнік ацыфравалі, апрацавалі апошнія гады у Акадэміі навук, інстытут мовазнаўства, які там інстытут ёсць у Акадэміі навук. І можна карыстацца гэтым слоўнікам. Старажытныя словы нашыя, которые былі. Конечно, ёсць слова спадар, спадарыня, але гэтыя словы не выкарыстоўваліся ў тым сэнсе. Справа ў тым, што яны проста не выкарыстоўваліся. Як здарылася, што гэтыя словы сталі такімі папулярнымі зараз сярод людзей, которые вяртаюцца да роднай мовы. Справа ў тым, што у пачатку 20 стагоддзя была група энтузіастаў, которые, скажем так, яны ляпілі беларускасць. Менавіта, нікому ж не сакрэт, не было такого краю, як Беларусь. Просто не было, ён не называўся па-іншаму, але гэта ўжо іншая гісторыя, потым як-небудзь пагаворым. І вось гэтыя там, яны былі хто навукоўцам, хто палітыкам, і яны імкнуліся зрабіць усё магчымае, каб адгарадзіцца. І ў тым ліку яны пачалі займацца адной дрэннай справай, адгароджвацца, дзякуючы выкідыванню з нашай мовы тых словаў, которые ёсць у суседніх народаў. І яны вось шмат чаго павыкідывалі. Добра, што гэта вяртаецца ўсё. І менавіта яны папулярызавалі гэта слова, которое не ў тым сэнсе выкарыстоўвалася раней, спадарня. Што датычыцца карэктыроўкі спадарыні Веранікі, якая сказала, што гаспадарыня трэба цяпер гаварыць, гэта таксама не, гэта таксама глупства. Наша гістарычная назва паважанага чалавека было на працягу вякоў і, можа, тысячагоддзяў, гэта пан. Гэта пан. Яго так называлі шляхціча, так называлі не толькі шляхціча, а паважанага чалавека, так называлі чалавека, да которага звярталіся, незнаёмага чалавека, пан. І тут нічога не звязана менавіта з багатствам, што пан ён багаты, але не выключае адзін аднаго. Але справа ў тым, што астатнія прыкладна 100 гадоў слова пан набыло вельмі негатыўную канатацыю, дзякуючы маскоўскаму патрыархату спачатку. Нават это пачыналася з канца 19 стагоддзя. Як вось маскоўскі патрыархат пачаў ляпіць з літвінаў беларусаў, слова пан яны заклеймілі, што гэта польскае слова.
і пачалі по-всякаму абражаць як іншыя некаторыя паняцці нашыя. І тут прыляпілі гэта польскія паны, гультаі, выраджэнцы некія, там гэта эксплуататары. Потым да гэтага працэсу падключылася яшчэ савецкая прапаганда, которая у панах бачыла ідэалагічных ворагаў, таму што пан гэта адукаваны, гэта выкшталцоўны, шляхетны чалавек і гэтак далей. І усе з падсвядомасці народу, са свядомасці, з падсвядомасці народу выкарчоўвалася, выпалівалася калёным жалезам слова пан. Стала абразлівым. Памятаю сябе ў школе савецкай, пан, ну што там, паненка, пан. І згодна з афіцыйнай навукай маскоўскай філалогіяй, слово пан гэта трапіла на нашыя землі дзякуючы так называемому апалячванню беларусаў. Вось палякі сапсавалі нашу мову, зрабілі яе непадобную на маскоўскую мову, і пан гэта вось польская. Але ёсць такая справа, што ва ўсіх славянскіх мовах яно існуе, што палякі апалячылі усе іншыя славянскія народы? Не, не можа такога быць. Слова пан існуе ва ўсіх славянскіх мовах, выкарыстоўвалася актыўна, акрамя расійскай мовы, но але яе цяжка назваць славянскай, она больш такая малады наватвор, там вельмі мала славянскага, шмат фіна-угорскага, шмат цюркскага, шмат лацінізмаў, грэцынізмаў, балгарызмаў, прычым не славянскіх балгарызмаў, а там з Павловскай Болгарыі. Вось. Далей. Ну і, конечно, так называемая Беларусь і так называемая Украіна, куды дашлі уплыў менавіта маскоўскага патрыярхату і савецкай ідэалогіі, савецкай прапаганды. І давайте цяпер паглядзім далей яшчэ што. Ва ўсіх славянскіх мовах яна існуе, і ў нашай мове таксама існавала, напрыклад, паны рады. Напрыклад, шляхта называла адзін аднаго пан-брат, адсюль расійскае слово панібратства. Гэтыя вось польскія паны называлі сябе брат, гэта панібратства. Не, паны, слово пан гэта не адносіцца да нейкага узвялічвання, да пыхі, не. Яно другую мае канатацыю, другі сэнс глыбінны, і да яго мы прыйдзем, і інную вібрацыю. І, значыць, што далей? Мала таго, слова пан ёсць не толькі у славянскіх мовах, а, напрыклад, у балтыйскіх мовах, у літвійскай гэта понас, таксама корань практычна той самы. Адкуль? Адкуль это слово пашло? Зноў жа ж, маскоўская філалогія кажа, што гэта ад скіфскага слова гупана, скіфская, запомните, скіфская, дзе мы, дзе скіфы, скіфскае слово гупана, пастух, ахоўнік, валапас, той, хто валоў пасцю. І ад гэтага слова пан з'явілася. Альбо іранскае слово жупан, які перакладаецца як абаронца. Другая версія ёсць, которая бліжэйшая да нас і тэрытарыяльна, гістарычна, і падказвае гэта паходжанне Грэцыя. Дарэчы, у Грэцыі ёсць населеныя пункты з корнем крывы, крывічэй. Чамусь, вось цікава. І там слово пан азначае такія паняцці, як усё, усеагульнасць, тотальнасць, адзінасць, паўната, поўны ахват, абсалют, універсум, Бог. Гэта тое самае, што як намасте, гавораць індусы намасте, што азначае святло ва мне вітае святло ў вас. І значыць, пан гэта, калі мы гаворым пан,
то мы признаем, что мы говорим до другого сусвету, до нечага боскага, да абсалютнага, да такога, што яднае нас усіх, тому што пан гэта ўсё, абсалют, універсум, поўнае адзінства, усеагульнасць, поўнейшы ахват. І такое ад яго пашло шмат іншых словаў: пангея, пантэон, пантэізм, ёсць такі кірунак духоўны, які гаворыць, што усё ёсць Бог. Это пантэізм, Бог ва ўсім. І вось слова пан, яно вось такі сэнс нясе. Мало таго, у грецкай мове яшчэ ёсць слова пан як Бог дзікай прыроды, Бог прыроды, Бог дзікай прыроды, Бог лясоў і Бог пастухоў. А цяпер увага, такі ж самы у нас Велес. Ён таксама Бог дзікай прыроды, лясоў, пастухоў, яго. І такі самы Шыва індыйскі. А Шыва індыйскі гэта імя только Шыва, але подразумевае агульная сусветная свядомасць. І яго называюць яшчэ другім імем Пашупаці, што азначае пастух істотаў жывёлаў на прывязі, можна сказаць. Ну, адным чынам, большасць людзей же знаходзяцца на жывёльным узроўні развіцця, пагэтаму вось неяк так. Мало таго, на санскрыце ёсць такое слово яшчэ... дарэчы, Крышну свайго бога яны таксама называюць Гопала, таксама пастух. Пастыр, гэта ўжо у заходніх мовах. Але яшчэ ў санскрыце ёсць слова пані, і азначае рукі, якія твораць. Адсюль можна сказаць, пан гэта тварец, пані гэта рукі. Пані гэта не паненка беларучка, пані гэта, которая творяць, рукотворец, тварец. І цяпер параўнаем: Господь, господин, господствующий і пан, тварец. Далей, пан гэта таксама у паўночных народах обозначае шаман, правадыр. Ну и, конечно, наше слово шляхта, это таксама паны, панове. Это не значит, что эксплуататоры, это значит высокородный, это значит цудоўныя, боскія, ну, з боскім патэнцыялам велізарным. Вось. І цяпер увага. Як можна сказаць на нашай мове, як гаварылі на нашай мове, слово, калі па-расійску сказаць, как господин пожелает. Волечка, як вы перакладзіце как господин пожелает? Ну, як гаспадар пажадае, Ну, вось, гаспадар пажадае, як пан пажадае. Ну, у залежнасці ад таго, наши предки да. цяпер згублены гэты сэнс, але гаварылі так: як пан воліць. Як пан воліць, ад слова волечка. Як пан воліць, як пан не воліць. І удумайцеся цяпер у сэнс. Як господину, той, который господствует, он господин, володае ўсім, яму ўсё яго, желает. Желание, жаданне, гэта другая чакра, гэта вельмі нізкае пачуццё. Жаданне немагчыма, а тут немагчыма напоўніць. Той, хто ідзе па жаданню, гэта чалавек толькі дэградуе. А як пан воліць, па-першае, пан гэта універсум, гэта боскасць, гэта усеахватнасць, тотальнасць свядомасці. Воліць — это значыць воля, не жаданне нейкае мімалётна, а воля, якая заўсёды нашымі продкамі суразмяралася з воляй вышшай. І вось гэта сапраўдная шляхта. Не хочу, не хочу, жадаю ці не жадаю. Воля. Волечка.
Ну, вось так, Волечка. Мгм. Ну, я згодна. Ну, Цяпер якби 19 гадзіна. Прабачце, у Мінску цяпер 19 гадзіна 01 хвіліна. так, так, так. Ну, мы будем уже, да, сегодня закругляться. Мгм. Я просто хочу сказать, что, ну, конечно, никто, ну, э, не спрашаецца со словом пан, да, что там недзе, ну, конечно, что нашы продкі ўжывалі гэтае слово, гэта частка нашай культуры, традыцыі, тут гэта без. Іншая справа, што сапраўды за мінулыя некалькі стагоддзяў канатацыя, да, гэтага слова і стаўленне да гэтага слова змянілася. І сапраўды за гэты час змяніўся змен, што які ў яго укладаецца, што гэта так звярталіся да людзей вышэйшага саслоўя, да шляхты. І паколькі сённяшняя наша культура, можа быць, мы таксама нейкую нашу сустрэчу прысвяцім гэтаму, да, на сённяшні дзень пабудавана і ўходзіць каранямі менавіта ў вясковую, у сялянскую культуру, да. Гэтыя сацыяльныя змены, якія адбыліся пасля кастрычніцкай рэвалюцыі і так далей, гэта ўсё знайшло свой адбітак у мове таксама, што пан на сённяшні дзень мае вось да стаўленне, што гэта гаспадары, да, якія там стаялі над простымі людзьмі. Першае, па-другое, сапраўды, што гэта слова мае моцныя асацыяцыі з польскім уплывам, да. Гэта таксама нельга забываць. І у мяне адзінае, што я, скажем так, не супраць гэтага слова, і, ну, адчуваецца, канешне, моц у ім, безумоўна, і тыя сувязі, якія вы узгадалі з іншымі мовамі, каранямі, уходзяць у, ну, як бы, тут няма пра што казаць, у тым сэнсе, што я згодна. Адзінае, што ў мяне выклікае пытанне, гэта я не ўпэўнена, што так звярталіся літвіны адзін да аднаго, ну, напрыклад, у сельскай мясцовасці. Можна вас Да, перабіць. Вось з мясцовасці, дзе я нарадзіўся, гэта Смаргоншчына, выключна так, заўсёды. І справа ў тым, што і гэта аж да 50-х гадоў. Туды улада савецкая рэпрэсіўная прыйшла спачатку ў 39-м годзе, але яны нічога не паспелі змяніць і зрабіць. І пазней іх адкінулі аж да 44-го года, але пасля 44-го года яшчэ буквально до 50-х гадоў, мало таго, як я размаўляў са старымі людзьмі, я сам, ну гэта было 80-е гады, 1980-е гады у нашай вёсцы, людзі, которые давяралі адзін аднаму, старыя пажылыя людзі, звярталіся адзін да аднаго, іменуючы пан. Это ну, звычайна вясковыя. безумоўна, бо вы ж заходнія часткі. Да? І я вось пра тое, що кажу, што што польскі ўплыў, суть, гэта не азначае, што гэта слова не наша. Я не кажу пра гэта. Але тое, што за апошнія там 2,5 стагоддзя, да, гэтае слова атрымала дадатковыя сэнсы, якія, ну, на сённяшні дзень нікуды, ну, складана ад іх пазбавіцца. Супраць яго працавалі, супраць яго ж працавалі, як працавалі супраць іншых такіх паняццяў, пра которые мы ўжо сёння не зможам з вами размаўляць па наступнай сустрэчы. Пры наступнай сустрэчы будзем гутарыць. Але просто працавалі і супраць шляхты працавалі. Напрыклад, я знайшоў, са мной перапісваецца ў Фейсбуку мой аднакласнік, цудоўны інтэлектуал быў некалі.
І у яго шляхецкае, вельмі старажытняе шляхецкае прозвішча. Вось, Грывіцкі. Герб я яму знайшоў. Ён мяне абмацюгаў, ён мне, ну, я пакрыўдзіўся, каб я разумеў, што не разумеў, як гэта адбываецца. Але, ну, вось, напрыклад, калі я сказаў, што ён шляхціч, ён проста аж збянтэжыўся. Ну, проціў гэтых нашых словаў працавала ўся сістэма маскоўскай прапаганды спачатку царкоўнай, потым камуністычнай. Ну, што зробіш? Ну, Таму, гэта ўсё так. Вось я кажу, што тут у мяне няма ніякіх супярэчнасцяў, да. Я, ну, слова моцнае, слова годнае. Я б хацела сапраўды трошкі больш інфармацыі сабраць, ну, недзе знайсці гэту інфармацыю, ці наколькі шырока было ва ўжытку у людзей, сапраўды у іншых нейкіх рэгіёнах, да, як яны звярталіся адзін да аднаго. Вось яны прыходзілі адзін да аднаго там у госці і казалі там, ці там пан Мікола дома, там, да, пані, паненка. Ну, як бы просто удакладніць, да, ці так это. З другога боку, слова гаспадар, гаспадарыня, ну, мне таксама падабаецца, у сэнсе хаця б таго, што з пункту гледжання таго, што я асабіста укладаю ў гэтыя словы, да, што нам трэба станавіцца гаспадарамі, але пры гэтым гаспадарамі, ну трэба дайце я памятаць. думку Так, закончу, согласен. што да, станавіцца гаспадарамі, да, свайго лёсу, гаспадарамі сваёй краіны, і пачынаць гаспадарыць да, вось у нашай прасторы, да, і такім чынам як бы таксама неяк да, падключацца, каб Гасподзь таксама нам у гэтым сэнсе дапамагаў. Вось, таму, вось слова спадар я проста не адчуваю кораня гэтага слова, што ў ім, да, дзе тут корань, дзе значэнне, дзе сэнс. І паколькі я яго не бачу, не адчуваю, да, у мяне, ну, узнікае моцнае вось адчуванне, ну, штучнасці гэтага слова. Мне падабаецца, як яно гучыць, але вось адсутнасць слова, а яно не можа быць, не можа адсутнічаць у мове. Да? То бок людзі заўсёды звярталіся неяк адзін да аднаго, і трэба аднавіць гэтае слова і, ну, найчасцей карыстацца, да? То бок тут я не спрачаюся з панам, ну, гаспадар таксама для мяне як бы гучыць так неяк Рэжа звыкла, вуха. не Ну, звыкла. Вось, але больш усяго тут як бы пытанне менавіта да слова гаспадар, ну, спадар, спадарыня, да, вось да гэтага слова. глядзіце, але тут яшчэ што спадар, яго ж этымалогія ад гаспадар, спадар ад гаспадар. Ну, Этымалогія. кастрыраванае, але Так, так. скастрыраванае, Ну, да? кастрыраваныя ці моўны працэс ідзе, ці натуральны, ці штучны, ці пад уплывам нечага, але, ну, этымалогія ад гаспадар. Але гаспадар гэта ўжо тут вельмі блізкае до як на кальку падобна. Хоць як вам ну, напрыклад, Гасподь у нас не выкарыстоўвалася Бог, Божа, Божанька, пан Бог, просто як некалі магчыма гаварылі просто пан, таму што пан гэта ўсё. Я гавару не пра 100 гадоў назад, можа нават не пра 1000, таму што з той самай Грэцыяй нас яднаюць, магчыма, тысячагоддзі. Вось пра што. А гаспадар, Гасподь гэта вось ужо позні наплыў, позні. І
Не буду спрачацца, маеце рацыю, ёсць як бы такое. Але ну я кажу, што тут больш пытанняў да слова спадар. Мгм. Да, і як бы у пошуку альтэрнатывы, да, ну, гаспадар, прынамсі, ўсё ж такі гучыць як поўнае слова, да, вяртае свой як бы такі сэнс. І ў гэтым сэнсе, ну, для мяне мае перавагу перад Мгм. гэтым наватворам. Ну, Вось. я сам карыстаўся шмат гадоў словам спадар, але таксама вось нешта мне стукнуло ў галаву. Гэта проста мяне год назад адзін чалавек, пажылы чалавек, задаў такое пытанне, што спадар гэта вось нейкае такое, але не, я пашукаў у слоўніках і ну калі Насовіч яго указваў, а Насовіч гэта ну сапраўды вельмі вялікі аўтарытэт для ўсіх, хто роднымі карнямі цікавіцца, не толькі навукоўцы, а і аматары, ну усе, это просто легенда чалавек. Вось. Выкарыстоўвалася, але не так, што не так, як яго павучылі выкарыстоўваць стваральнікі беларускай нацыянальнай ідэі. Вось. І менавіта беларускай, вось беларускай. Вось у Да, пачатку. ну пра нацыянальную і пра ідэю і пра беларускую тут якое слова Ну, не вазьмі, да кожнага ёсць свае пытанні. танечкі шмат. Пытаннічкі, так, якія Мгм. патрабуюць абмеркавання. Ну што, напэўна, на сёння будзем ужо тады Бачыце, мы з вами 5 словаў хацелі разабраць, а атрымалася только одно. Ну, мыслю, што нічога страшнага, пачатак ну, мы як бы можна. абмяркоўвалі адно, але мы закранулі ну, некалькі ўзгадалі, да, і ўлада, і тыдзень, нядзеля, і Мгм. як бы і месяцы, І і вібрацыі. вібрацыі, і сэнсы. Так што я думаю, што гэта такая Добра. добры інтрадакшн да такой металінгвістыкі, я б так сказала, да. Цудоўна, цудоўна. Звыш, да. Метапаралінгвістыкі. Ну, Мгм. тады будзем развітвацца, Так, так. і жадаю вам гэты дзень яшчэ цудоўна пражыць, закончыць і залажыць у час такой цудоўнай энергетыкі і касмічных энергіяў самы найлепшы падмурак для цудоўных вашых спраў на працягу цэлага года. Дзякуй вялікі. Навзаем, навзаем. Дзякую, Ну, дзякую. вось, і нам агулам і нашаму люду, нашаму народу, каб да, ўсё у нас адбылося такое. Мы Дара- абудзіліся, Нашаму абудзіліся. панству, Так, так. пані Волечка, нашаму панству жадаем чаго? Абудзіцца і адрадзіцца. Абуджэння, адраджэння і вяртання да годнасці, Так. свайго гонару, асэнсавання сваёй вартасці і руху наперад да зору. Амінь. Ом. Так. Добре, дякую. До сустрэчі, да сувязі. Да побачення. Да побачення.